Дарагія аршанцы, віншуем усіх нас. 8 верасня, той дзень, святкуючы які, аршанцы адпрэчваюць савецкую каланіяльную спадчыну, што выказаная ў фразе «дзве турмы і ніводнага тэатру». Замест гэтага ўсе не толькі аршанцы, але наогул беларусы узгадваюць вялікую бітву пад Воршай. Дык слава Воршы! Сёння да гэтай даты рознае стаўленне ў розных людзей. Яно залежыць ад узроўню асветы чалавека, ягоных палітычных поглядаў, але ж менавіта гэтая дата найбольш значная ў гісторыі нашага старажытнага места. Ні Кацюшы, ні заслонаў, ні нават Караткевіч не прынеслі Воршы такой славы на всю Еўропу. Пра яе складаліся вершы і песні, за яе ўздымалі келіхі з куфлямі ў Вільні, Кракаве і Празе, а тактычны досвед князя Канстанціна Астроскага увайшоў у падручнікі вайсковыя справы. Наш горад у кантэксце бітвы сёння ўзгадваюць усе, хто знаецца на гісторыі. Значнасць аршанскай бітвы пацвярджаецца яшчэ і тым, што ў 21 стагоддзі падзеі 16-га вывучаюць, аналізуюць і моцна вакол іх спрачаюцца. Па-першае, гадоў 10 таму навукоўцы перагледзелі колькасць удзельнікаў бітвы і збольшага пагадзіліся, што ваяроў было меней за 100 000. Але все адно войска ВКЛ было значна меншым за маскоўскае, што не перашкодзіла перамагчы. А была гэта чарговая вайна паміж вялікім княствам літоўскім, рускім, жамойцкім і іншых земляў супраць маскоўскага княства. Яна пачалася ў 1512 годзе і доўжылася 10 гадоў. Другая спрэчка – дакладнае месца бітвы. Розныя навукоўцы ў розныя часы спрабавалі намаляваць мапу бітвы ў розных версіях. І сёння няма адзінага меркавання, дзе ж канкрэтна размяшчаліся чые войскі. Больш-менш прымальную версію выставілі ў канцы 20-го стагоддзя аршанскія краязнаўцы, у прыватнасці Юрка Копцік. Месца побач з сённяшняй вёскай Гадзькаўшчына на сутоку Крапівінкі і Дняпра. Краязнаўцы нават знаходзілі там пэўныя артэфакты. Але праз адсутнасць і часовую немагчымасць паўнавартасных даследаванняў гэта хаця і найбольш праўдападобная, але все адно не даказаная версія. Акрамя таго, маштаб бітвы быў такі, што лакалізаваць яе толькі на нейкіх канкрэтных гектарах наўрад ці мае сэнс. Натуральна, войскі ў час бітвы перасоўваліся. Былі тактычныя перабудовы, шыхтаванні, засады, пагоні і ўцёкі. Трэцяя значная спрэчка – вынікі баталіі. Тыя, хто хоча прыменшыць яе значнасць, падкрэсліваюць, што стратэгічных мэтаў у цэлай вайне Вялікае княства не дасягнула. Маўляў, ваявалі за Смаленск, а ён так і не вярнуўся ў склад нашай дзяржавы, застаўся пад уладай маскоўцаў і па сёння там. Часткова гэта праўда, але гэта больш падобна на маляванне мішэней вакол месца, куды пацэліла страла. Вядома, фармальнай прычынай вайны сапраўды быў Смаленск. Але ў маскоўскім княстве ўжо сфармавалася тая самая клятая імперскасць, і Масква пачала ўвогуле ўсе свае войны апраўдваць сваім уяўленнем пра пераемнасць. Маўляў, усё, што належала кіеўскаму княству, павінна належаць маскоўскаму. Тая самая канцэпцыя збору спрадвечных земляў. Працуе яна да сённяшняга часу. І вось тут трэба заўважыць, наколькі тая бітва была важнай менавіта ў моманце, у тым самым 1514. Калі б не бітва пад Воршай, Масква не спынілася б на Смаленску. Акупанты ішлі бы далей, каб заняць усю тэрыторыю сучаснай Беларусі, і не толькі. Успомнім, што на першым этапе вайны маскоўскія загоны даходзілі да Кіеву і Менску. Таму, хаця ў выніку вайны да нас і не вярнуўся Смаленск, перамога пад Воршай захавала само Вялікае княства. У тым ліку, дзякуючы адвазе і поспеху ў баявым сутыкненні на Крапівінцы, сама Ворша засталася ў складзе ВКЛ. Дарэчы, па выніках вайны так і не быў падпісаны мір. Абодва бакі былі моцна аслабленыя баявымі дзеяннямі, з'явіліся новыя знешнепалітычныя праблемы. Таму ў выніку падпісалі не мірнае пагадненне, а перамір'е на 5 гадоў. Аднак Маскве спатрэбілася больш часу на залізванне і загойванне ранаў. Таму праз 5 гадоў яна так і не напала зноў. Новая вайна нашых продкаў з маскавітамі пачалася пазней. Але гэта ўжо іншая старонка цікавай, драматычнай і насычанай беларускай гісторыі.